Мне не патрэбны сакрэт вечнай маладосці. Не бачу ў гэтым карысці. Можна, калі ласка, замест маладосці мне сакрэт вечнай задаволенасці. Нейк мне падарылі кубачак з надпісам «Задаволенаму сэрцу заўсёды свеціць сонца». Гэта не ён, той даўно пабіўся, хаця тут таксама добры надпіс. Бачыце, пабіўся, а я ўсё яшчэ памятаю. Ды апостол Павел пісаў свайму вучню Тимофею: «Вялікі прыбытак пабожнасць разам з задаволенасцю». Цалкам згодная, але як? Як заўсёды быць задаволенай, калі жыццё складаецца з турботаў? Запрашаю разам даследаваць Біблію і знайсці там сакрэт вечнай задаволенасці. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінава, зноў з вамі і зноў узялася за тэму, якая мяне хвалюе і ў якой я хачу разабрацца. Цікава, як з гэтым у вас? Ці адчуваеце вы задавальненне проста зараз? Дазвольце мне спытацца вас яшчэ раз і падумайце. Ці можаш ты, дарагая дзяўчынка, назваць сябе задаволенай? Многія з нас не адчуваюць задавальнення ў сваім жыцці. Мы турбуемся пра штосьці, заўсёды хочам нешта. Калі атрымліваем, пачынаем зноў хацець ужо новае і пажадана тое, што ёсць у нашага бліжняга. Сёння будзем разбірацца з тым, як быць задаволенай, што гэта значыць і як гэтага дасягнуць. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. У нашым жыцці ёсць шмат сфер, якімі мы незадаволеныя. Я магу прыдумаць сходу некалькі ў сваім жыцці, з якімі змагаюся. Напрыклад, часам я так хачу валодаць нейкай рэччу, нібыта тое, што я бачу, нюхаю, чую, дакранаюся, гэта ўсё, што ёсць. Але гэта няпраўда. Праз празмерную ўвагу да часовых, насамрэч неістотных рэчаў, машына гэта кватэра, або набор посуду, або новая памада, я пераношу ўвагу з Божай рэальнасці. Забываюся, што гэтае жыццё такое кароткае у параўнанні з тым, што чакае нас наперадзе. Я пачынаю быць незадаволенай сваімі абставінамі. Я пачынаю зайздросціць. Часам я вельмі шмат увагі надаю таму, што яе не заслугоўвае. А ў вашага суседа трава таксама заўсёды зелянейшая. Мы часта думаем, што абставіны іншых людзей лепшыя за нашы, што ім усё даецца лягчэй, але мы не ведаем пра іх праблемы. Кажуць, не судзі чалавека, пакуль не абуеш яго боты і не пройдзеш яго шлях. Нам збоку ўсё выглядае не так, як унутры гэтых ботаў. Ад зайздрасці добра дапамагае перспектыва вечнасці. Узгадаць, што мы тут часова, і самыя дарагія тутэйшыя рэчы не будуць мець аніякай каштоўнасці там. І тым не менш, цяпер мы жывём у гэтым свеце. І як жа нам знайсці задавальненне ў тым, што маем? Добрае пытанне. Я падкажу некалькі спосабаў. Калі вам захочацца набыць нешта ў краме, перш чым схапіць рэч і пайсці на касу, задайце сабе такія пытанні. Чаму ты хочаш купіць гэта? Якія адчуванні дасць табе новая рэч? Гэтыя адчуванні сапраўды табе патрэбныя? Ці варта купляць гэта зараз, ці можна пачакаць? Ці падыдзе што-небудзь, што ў цябе ўжо ёсць замест гэтага? Калі ты купіш гэта, тыя грошы нельга будзе выкарыстаць на што-небудзь іншае. Ты ўпэўненая, што хочаш патраціць іх менавіта так? Ці давядзецца табе абыходзіцца без таго, што патрэбна больш, чым гэта рэч? Дзякуй, памочнік. Гэта сапраўды дзейсны метад. Я часта набывала рэчы падобныя да тых, што ў мяне ўжо ёсць. Падабаюцца яны мне і ўсё. Гэта сведчыць пра нязменнасць майго густу. Але з іншага боку, навошта мне 5 падобных сукенак? І ведаеш, пытанне, ці можна выкарыстаць замест гэтага нешта, што ў мяне ўжо ёсць, рэальна дапамагае. Паспрабуйце, дарагія дзяўчаткі, і напішыце, якое пытанне найбольш перасцерагло вас ад неабачлівых пакупак. А пакуль паслухаем спеў у выкананні Алесі Унукоўскай.
Свет вельми просты, толькі Бог, толькі ты. Толькі Бог мог цудоўна прыдумаць песні ветра, звон каласоў. Толькі ты мог всё гэта заўважыць, адказаць на Божью любоў. Толькі ты, толькі Бог, толькі ты. Дорога, истина. Бог есть любовь, светло, дорога, истина. Только ты мог у шчырасці сердца Богу скардзіцца, выказваць страх. Толькі ён цябе штодня бароніць, калі трэба, нясе на руках. Толькі Бог, толькі ты, толькі Бог, толькі ты. Бог есть любовь, светло, дорога, истина. Бог есть любовь, светло, дорога, истина. Хей, хей, життєвий шлях в твоїх руках. Хей, хей, а сенс життя от Бога. Бог есть любовь, светло, дорога, истина. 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 У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Мы прызвычаіліся набываць задавальненне за грошы. Напрыклад, мне вельмі хочацца смачнае пірозіва. Я магу набыць яго і атрымаць часовую радасць. А калі не магу? Калі грошы скончыліся, ці я забылася іх дома, я буду сумнай. Ці гэта правільна? Не маю нічога супраць салодкага, яно сапраўды дае радасць, як і новая сукенка, як квіток у тэатр. З фінансамі прасцей і прыемней атрымліваць радасць у жыцці, але не яны насычаюць нашу душу. Больш за тое, яны могуць стаць для нас згаршэннем і прычынай сур'ёзных непрыемнасцяў. Аднойчы да Ісуса падышоў юнак і запытаў, што мне рабіць, каб мець жыццё вечнае. Ісус параіў яму жыць па Божых запаведзях. «Гэта ўсё я выконваю з юнацтва», – адказаў чалавек. «Тады прадай усё, што маеш, раздай убогім і ідзі за мной», – кажа Ісус. І юнак вельмі моцна засмуціўся і адышоў ад яго, бо ён быў вельмі багаты. Господ ведаў гэта, ён паказаў чалавеку яго сэрца. Чаму яно належыць? Господу ці грашам?
Тады Ісус сказаў сваю знакамітую фразу: «Цяжка багатаму увайсці ў валадарства нябеснае. Лягчэй вярблюду прайсці праз вушка іголкі, чым багатаму увайсці ў валадарства Божае». Не кожнаму багатаму, а таму, для каго грошы і дарагія пакупкі становяцца сэнсам жыцця. Павел, адзін з ранніх хрысціянскіх лідараў, напісаў свайму маладому сябру Цімафею: «Любоў да срэбра – корань усяго зла». Ён ведаў, што грошы могуць стаць паміж чалавекам і Богам. Багацце спакушае нас думаць: «Мне не патрэбны Бог, я сам усё магу». Грошы, дасягальніцтва, прыгожае жыццё могуць стаць нашай галоўнай каштоўнасцю. Яны не ёсць злом самі па сабе. Не, гэта добрыя рэчы, але яны ёсць злом, калі падмяняюць Бога ў нашай душы. Вельмі паказальна ў Евангелі апісаныя моманты першай сустрэчы вучняў з Ісусам. Ён казаў ім толькі адну фразу: «Ідзі за мной». Яны ў той момант займаліся сваёй асноўнай працай. Напрыклад, Андрэй з Пятром закідвалі сеткі ў мора, бо былі прафесійнымі рыбаловамі. Гэтым яны забяспечвалі свае сем'і. Ісус кажа дзіўную фразу: «Я зараблю вас лаўцамі чалавекаў». Думаю, на той момант яны не разумелі, што яна значыць. Але адразу, пакінуўшы сеці, пайшлі за ім. Гэта давер. Яны паверылі, што ён доўгачаканы месія, і што б ён ні прапаноўваў, давяралі і выконвалі. Так жа і сыны Заўдыя, Ян і Якуб сядзелі ў чаўне разам са сваім бацькам і правілі свае сеці. Ісус паклікаў іх, і яны адразу, пакінуўшы човен і бацьку свайго, пайшлі за ім. Мацвей, пачуўшы запрашэнне Господа, проста устаў са сваёй мытні, у якой ён сядзеў днямі, якая прыносіла яму шмат грошаў, і пайшоў за ім. Дарагія, узгадайце сябе, калі вы кудысьці збіраецеся. Сумачку праверыць, кашалёк, тэлефон паклала? Ці спатрэбіцца мне сёння пашпарт, браць ці не браць дакументы? Так, памада, капялюш ад сонца, здаецца, ўсё. А, ключы забылася. Дзе гэтыя ключы? Вечна яны некуды хаваюцца. Слухайце, кінула вокам у люстэрка? Трэба памяняць сумачку, гэтая сюды не падыходзіць. Зараз усё перакладу ў іншую. Любыя рэчы, нават простыя і дробныя, нават патрэбныя, затрымліваюць, цягнуць нас назад. Яны патрабуюць увагі, уладкавання, і мы адцягваемся ад важнага. Губляем фокус і час. Вось чаму Ісус сказаў: «І кожны, хто пакінуў дамы, або братоў, або сёстраў, або бацьку, або маці, або жонку, або дзяцей, або палі дзеля імя майго, атрымае ў 100 больш і ўспадкаеміць жыццё вечнае». Не таму, што кепска браць з сабой жонку, маёмасць ці зямлю, а таму, што гэта займае месца ў нашым сэрцы больш, чым Ісус. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. У нагорнай пропаведзі Ісус сказаў: «Ніхто не можа служыць двум панам, бо ці аднаго будзе ненавідзець, а другога любіць, ці аднаго будзе трымацца, а другім пагарджаць. Не можаце Богу служыць і мамоне». Патлумачу, мамона – гэта паганскі ідал, бог багацця. Вось тут якраз меліся на ўвазе грошы. Паўтаруся, быць багатым нядрэнна, дрэнна пакланяцца багаццю. Мала хто можа вытрымаць такое выпрабаванне і не згоршыцца. Пра гэта кажа Сын Божы: «Немагчыма пакланяцца адначасова і Богу, і багаццю. Нешта з гэтага будзе прасядаць, а нешта забіраць усе нашыя думкі, час і справы». Пісьменнік Леў Талсты быў заможным чалавекам, валодаў вялікім маёнткам. Ён адмовіўся ад тытула графа, ад сваіх надзелаў, раздаў грошы бедным, сваякам, аддаў на дабрачыннасць, а сам стаў жыць не проста сціпла, але аскетычна. Гэта крайнасць, але чаму ён так зрабіў? Ён баяўся нашкодзіць сваёй душы. Яшчэ ў нагорнай пропаведзі Ісуса чытаем: «Не збірайце сабе скарбаў на зямлі, дзе моль і іржа нішчыць, дзе злодзеі падкопваюць і крадуць,
але збірайце сабе скарбы ў небе, дзе ані моль, ані іржа не нішчыць, і дзе злодзеі не падкопваюць і не крадуць, бо дзе скарб ваш, там будзе і сэрца вашае. Адкажы сабе шчыра на пытанне, дзе твой скарб? Да чаго прылеплена тваё сэрца? Быць жанчынай – дар Божы. Я часам стамляюся ад вялікай колькасці рэчаў. Нібыта гэта не яны для мяне, а я створаная для таго, каб іх абслугоўваць. Адзенне заўсёды пэцкаецца. Я запускаю па 3 пралкі за дзень. Развешваю, складаю сухое, прасую, раскладаю на паліцах. І чым больш адзення, тым больш я яго абслугоўваю. Аўто, увогуле, гэта асобны чалавек у сям'і. Яго трэба своечасова запраўляць, то бок карміць, вадзіць да доктара, лекаваць, праводзіць прафілактыку, мыць. І такія рэчы паўсюль, яны патрабуюць столькі маіх сіл і ўвагі. У Мацвея 22 Ісус параўноўвае валадарства нябеснае з вяселлем, на якое гаспадар запрасіў гасцей, а яны не прыйшлі. Ведаеце чаму? У 5 вершы сказана: «А яны, не дбаючы пра тое, пайшлі хто на поле сваё, а хто да гандлю свайго». Дарагія, нашы штодзённыя клопаты, гаспадарка і праца, упарадкаванне, абслугоўванне рэчаў могуць забраць у нас самае важнае – валадарства нябеснае. Гэта настолькі бязглузды і несправядлівы размен. Памятайце прыповесць пра сейбіта. Зерне, якое упала ў церні, загінула. Церні выраслі і заглушылі яго. Сам Ісус патлумачыў, што зерне – гэта Слова Божае, а пасеянае ў цярніне – гэта той, хто чуе Слова, але клопаты веку гэтага і падман багацця заглушаюць Слова, і яно застаецца бясплодным. Бяскрыўдныя, здавалася б, рэчы незаўважна робяць нас іх рабамі, забіраюць у нас найкаштоўнейшы скарб. Мы мусім пільнаваць сваё стаўленне да зямных, няхай сабе і важных, але не галоўных рэчаў, і не дапусціць, каб яны завалодалі нашай існасцю. Я часта думаю, што шчаслівай мяне зробіць, напрыклад, падцягнутае цела, новая сукенка, муж, які робіць кампліменты і робіць падарункі. Калі я стамляюся ад хатняй працы, то мару пра памочніцу па гаспадарцы. Вось тады б я дакладна была задаволенай. Дакладна? А калі не? Гэта ўсё добрыя рэчы, і яны сапраўды радуюць у моманце, але глобальна нас робяць шчаслівымі не яны. Пакуль ты не разбярэшся з базавымі каштоўнасцямі, пакуль не ведаеш, для чаго жывеш, ты не маеш супакою, а значыць і задаволенасці. Задаволенасць – гэта прыняцце свайго свету такім, які ён ёсць. Гэта не значыць, што табе павінна падабацца ўсё, і не значыць, што ты не можаш спрабаваць палепшыць рэчы. Я не заклікаю вас адмовіцца ад дасягненняў і руху наперад, але прапаную не аддаваць усе свае сілы на барацьбу з рэчаіснасцю. Што дае табе мір у душы і радасць? Ці залежыць твой спакой ад абставін, дзе ты жывеш, чым валодаеш, кім працуеш? Звычайныя фізічныя рэчы, якія можна памацаць, могуць суцешыць цябе або выклікаць неспакой. Ведаеце, нават падцягнутае цела ў рэшце рэшт старэе. Новая вопратка зношваецца, уважлівы муж можа памерці. А калі б у мяне была служанка, у мяне было б больш часу на трывожнасць і сумныя думкі. Мне вельмі хочацца мець прыгожы і утульны дом. Я ўсё шукаю рэчы, мэблю для яго. Мы набываем, будуем, ствараем, рамантуем, а мне ўсё мала. Даробліваем нейкую зону, і я замест таго, каб радавацца, тут жа хачу наступныя змены ў дызайне. У дзяцінстве мы вельмі сціпла жылі з мамай, і, відаць, зараз працуе ўнутраная кампенсацыя, якая не спыняецца, не задавальняецца нічым. Ёй трэба закідваць тое старое пачуццё няёмкасці. Але вось што цікава, рэчы яго не закрываюць. Яно працягвае пераследаваць мяне, як бы не выглядаў мой дом цяпер. У пасланні да Гебраяў 13:5 гаворыцца: «Не будьце срэбралюбныя, задавальняючыся тым, што маеце, бо ён сказаў: не адпушчу цябе і не пакіну цябе».
Біблія кажа, што не рэчы прыносяць задавальненне, але адносіны з Богам. Трывалае суцяшэнне прыходзіць ад ведання таго, што Бог ніколі не пакіне нас. Ён адзіны, ніколі не састарэе, не знікне, не пераменіцца, ён не знясіліцца, ён не адкіне мяне. Бог заўсёды са мной, што б ні здарылася ў маім жыцці. Зямныя задавальненні прыносіць часовую эйфарыю, не паспрачаешся, але мы прысычаемся імі. Яны ўжо не даюць такога эфекту, што мелі з самага пачатку. У кнізе прыповесцяў сказана: «Як знайшоўшы мёд, еш колькі трэба табе, каб ты не пераеў і не званітаваў». Прыгожы дом можа прынесці радасць на нейкі час, але не зробіць мяне заўсёды задаволенай. Так жа, як і чалавек. Я шмат патрабавала ад мужа і думала, што ён павінен зрабіць мяне шчаслівай. Але гэта не ў яго ўладзе. Ніводзін чалавек у свеце не можа прынесці нам канчатковае і беспаваротнае задавальненне. Толькі ўяві, ты можаш быць задаволенай не ў моманце, а агулам, заўсёды. Прыгожая, стылёвая, утульная кватэра насамрэч прынясе мне задавальненне толькі тады, калі я навучуся задавольвацца старэнькай кватэрай з чорна-белым тэлевізарам. Задаволенасць ці ёсць, ці яе няма. І яна не залежыць ад таго, што мы маем. Задаволенасць стаіць побач з удзячнасцю. Калі мы ўмеем быць удзячнымі за простае, тады мы навучымся па-сапраўднаму радавацца вялікаму. Таксама задавальненне мае шмат агульнага з прыняццем абставінаў свайго жыцця. Мы ўжо казалі пра гэта, а прыняцце становіцца магчымым, калі ёсць давер. Дык каму ты давяраеш? У Бібліі гаворыцца: «Прыбежішча тваё, Бог спрадвечны, абарона твая, плечы вечныя». Другазаконне 33:27. Бог сусвету, твой любячы Отец. Ці давяраеш ты яму? Дарагія дзяўчаткі, мы вывелі такую формулу. Задаволенасць залежыць ад удзячнасці і прыняцця. А прыняцце і падзяка вядуць да міру. А мір унутры і дае нам задаволенасць у любых абставінах. Ці хочаш ты адчуваць трывалае задавальненне? Ці хочаш ты мець мір у сваім сэрцы, нягледзячы на штодзённае расчараванне і клопаты? У Паўла было шмат цяжкасцяў у жыцці, але ў канцы ён сказаў: «Я навучыўся быць задаволеным тым, што ў мяне ёсць. Ведаю, як у паніжэнні быць, і ведаю, як у дастатку. Усё магу ў Хрысце, які ўмацоўвае мяне». Я мару пра такую задаволенасць. А вы? Давайте зараз разам памолімся. Дарагі Господ, мы прыходзім перад Тваё святое аблічча і прыносім Табе свае сэрцы. Замяні, калі ласка, маю незадаволенасць, расчараванне і гнеў Тваёй любоўю і супакоем. Дай шчырай удзячнасці за тое, што маю. Дай радасці ў тых абставінах, у якіх я знаходжуся. Прашу за кожную дзяўчынку, дай нам здаровага прыняцця таго, што ад нас не залежыць. Дзейнічай у нас Тваім мірам. Амен. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, я удзячная вам за прагненне станавіцца лепшымі, жыць па Божаму слову і шукаць яго волі. Задаволенаму сэрцу паўсюль свеціць сонца. Няхай яно ззяе для вас праз любыя хмары. Аўтар верша, які я знайшла ў інтэрнэце, называе сябе па-італьянску Ладзаро, па-нашаму Лазар. Я не ведаю яго сапраўднае імя, не знаёмая з ім, але мне падабаецца і псеўданім, і думка аўтара пра ўдзячнасць. Паслухайце і адзначце для сябе, хаця б 7 з'яў, за якія ён дзякуе. Ці можаце вы таксама быць удзячнымі за іх Богу? Вяліка дзякую, Гасподзь і Творца мой, за блаславёны небам дар жыцця зямнога. За кожны дзень з яго дзівоснай навіной, ад часу досведку да прысмерку начнога. Вяліка дзякую за ціхі веліч зор, за цуд народзінаў агменнага свяціла, якое ўсёй зямлі і мгле наперакор даруе шчасцейка святла, цяпло і сілу. Вяліка дзякую за пацеркі расы,
і першых промняў між галінкавыя стоды, за пышнасць кветені і птушак галасы, якія шчодрасці тваёй узносяць оды. Вяліка дзякую за рэкі і лугі, за азярыны і за ўрочышчы лясныя, за мілы край мой беларускі дарагі, у іншы з'еду па сваім сардэчканыя. Вяліка дзякую за лета хараство, за танга лісцейка і блюз дажджоў асенні, за ўцехі зімнія, за снег і за раство, і за другое белапенне, сад вясенні. Вяліка дзякую за ночак прыгажосць, за карагод цікаўных зорак у нябёсах і за людзей, усіх, якія побач ёсць, і ўсіх, каго яшчэ знайду на тропках лёсу. Вяліка дзякую за тое, што заўжды мяне сваёй бацькоўскай ласкаю вянчаеш. Усё ў табе, і ты ва ўсім. О Бог святы, вяліка дзякую, вяліка велічаю. Скарбонка. У вершы спадара Ладзару прагучала больш за 10 падзяк. І ніводнай за тое, што можна памацаць і чым завалодаць. Мы вучыліся гэтаму сёння, задаволенасці і удзячнасці, якая не вымяраецца зямнымі рэчамі і не залежыць ад іх. Дарагія дзяўчаткі, дзякуй за нашу сустрэчу. Я, Тацяна Немчанінава, зычу вам знайсці глыбокі сэнс і пражываць кожны дзень напоўніцу, славячы свайго творцу. Дзяліцеся, калі ласка, вашай задаволенасцю або незадаволенасцю, мы можам абмяркоўваць свой стан на сёння і дапамагаць адна адной імкнуцца да лепшага. Чакаю вашыя паведамленні ў тэлеграм-канале «Жанчыны надзеі» ці на адрас рэдакцыі Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэст 20. Да сустрэчы і няхай вам будзе па веры вашай. Что может быть лепш любови твоей, и что поравнать с тобою наш Бог, с тобою Бог. Ты ласку з'явил, дар всіх даров, промачив мой грех, я вольний став мой. З тобою, Бог. Дух Святий, ти поміж нами тут, твою Господа я чуть, сердце наше я ты запали, мы хочем быть в твоей присутности. С тобою, дай нам спознать еще больше твою ласку, дай нам отчусть твою любовь, твою милость, дай нам спознать еще больше твою ласку, дай нам отчусть твою любовь.